Павел Качмарчык – адна з самых яркіх фігур у польскім джазе. Піяніст, аранжыроўшчык, кампазітар, лаўрэат шматлікіх конкурсаў. У 2007 годзе яго альбом «Аўдыофілін» прызнаны лепшым джазавым альбомам года. Яго калектыў актыўна гастралюе па ўсім свеце. У Брэсце Павел выступае ўпершыню. Гаворыць, джаз для яго не проста музычны накірунак, а сэнс усяго жыцця. Джаз dzisiaj. Сёння джаз з'яўляецца нечым не надта вызначаным. Гэта мікс з розных напрамкаў і сімвал свабоды на розных узроўнях. Джаз пачынаецца ад сэрца. Трэба яго адчуваць. Перш за ўсё, трэба выйсці з рамак адукацыі, таму што яна скажае музыку. Музыка, яна ў нашых прыроджаных інстынктах. Музыкант і кампазітар, ён актыўна супрацоўнічае з сусветнымі зоркамі джазавай сцэны. «Аўдыофілін трыо» – аўтарскі праект Паўла Качмарчыка. Акрамя фартэпіяна ў трыа ўваходзяць кантрабас і ударныя. У іх кампазіцыях шмат эксперыментаў і незвычайных гукавых спалучэнняў. Брэсцкай публіцы польскі джаз прыйшоўся па душы. Я считаю, что такие мероприятия в Бресте необходимы, что брестский зритель готов к такой музыке серьезной и глубокой. Это отличная возможность побывать на таком концерте. И было бы здорово, если бы это было очень, на постоянной основе. Сёлета калектыў завяршае свой гастрольны тур. Наперадзе работа над новымі кампазіцыямі і альбомамі. Таццяна Ігнатавец, Аліса Грыгарчук, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».